Дзень добры, паважанае гаспадарства. Сёння 22 снежня 2019 года мы знаходзімся на мяжы супрацьстаяння паміж расійскімі і нямецкімі войскамі Першай сусветнай вайны недалёка ад горада Смаргонь. Маё прозвішча Міцкевіч Валерый. З 1985 года я цікаўлюся фартыфікацыяй Першай сусветнай вайны і лічу, што вось гэты кавалак нашай гісторыі, ён насамрэч вельмі цікавы і можна ім займацца бясконца. Зараз мы знаходзімся на тэрыторыі, якую абаранялі жаўнеры 14-й ландвернай нямецкай дывізіі. Бункеры, яны былі тыпавыя, іх было некалькі дзесяткаў. Бункер, з якога вялося назіранне за супрацьлеглай абаронай за расійскім бокам. Якасць бетона не самая лепшая. Нягледзячы на гэта, мы бачым, што захавалася гэтая спаруда ў адносна неблагім стане. Зразумела, што па самай амбразуры яна была засыпана зямлёй. Змяшчаўся там унутры толькі адзін чалавек з біноклем, назіральнік. А ўнутры самога бункера было яшчэ 10-12 чалавек. Менавіта такі праект уласцівы толькі для гэтай мясцовасці, для Смаргонскага раёну. Калі спусціцца ўнутры, то можна ўбачыць, што в прынцыпе там нічога не памянялася, акрамя таго, што мясцовыя, безумоўна, ўсё гэта запаскудзілі. Відаць, у Беларусі няма аналагічных гэтаму пабудоў. Это пабудова узору другой паловы 19 стагоддзя. Нямецкі генералітэт вырашыў, што пытанне вайны павінна быць вырашана на заходнім фронце. Таму тут былі пакінутыя другаякасныя нямецкія фарміраванні. Немцы акапаліся, былі пабудаваны вялікай колькасці бетонныя бункеры, вырытыя акопы, пастаўлены калючы дрот. Немцы не наступалі, расійскія войскі практычна в такім разе і не абараняліся. Яшчэ адна кропка — штабны бункер. Ведаючы, што немцы былі досыць сентыментальная нацыя, унутры там ёсць надпісы, магчыма, гэта надпісы з Бібліі, а можа, з якой-небудзь оперты Рыхарда Вагнера. Унутры ўсё атанкавана, там былі печкі. Зразумела, што для жаўнераў не былі такія умовы. Мы бачым, што таксама захаваўся ён у неблагім стане, выглядае таксама прыстойна. У наваколіцах такіх бункераў яшчэ некалькі дзесяткаў. Яны падобныя, надпісаў там уже немного, але яны таксама сустракаюцца. Это наша спадчына, это таксама цікава.